Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю ўсіх, хто нас сёння глядзіць і слухае. І мы пагаворым пра такі жанр мастацтва, як карыкатура. Людзі старэйшага пакалення памятаюць, што вожак з карыкатурамі можна было знайсці і на вакзале, і ў цырульні, і ў крамах. І людзі з вялікай цікавасцю ставіліся да вот гэтых вожакаўскіх карыкатур. І вось адзін з пачынальнікаў гэтага жанра, адзін з майстроў гэтага жанра сёння мой суразмоўца. Гэта Анатолий Иванович Гармаза. Анатолий Иванович, вітаю вас. Добрый день. Анатолий Гармаза, генеральны дырэктар рэдакцыі газеты «Шапакляк». Нарадзіўся ў 1955 годзе ў вёсцы Новасады Дзяржынскага района Мінскай вобласці. Скончыў мінскую мастацкую вучэльню імя Глебава, а ў 1987 годзе мастацка-графічны факультэт Віцебскага педагагічнага інстытута. З 1978 года супрацоўнічае з часопісам «Вожык», дзе з 1984 да 1995 года працаваў галоўным мастаком. З 1995 шэф-рэдактар газеты «Пікнік», а зараз галоўны рэдактар цэлага шэрагу газеты часопісаў. Як мастак аформіў шмат кніг, выданняў для дзяцей, падручнікаў, мае персанальныя кнігі карыкатур, удзельнік шматлікіх рэспубліканскіх і міжнародных выстаў. Анатолий Иванович, ну вось так атрымалася, што мы з вами у Вожыку працавалі ў розны час. Я прыйшоў, калі вы ўжо сышлі з Вожыка, але я памятаю, як усе вожыкаўцы пра вас гаварылі, цёпла гаварылі, з цікавасцю гаварылі. І вось тады я дакрануўся да вот гэтага жанра карыкатуры. Жанра, які вот патрабуе ўсё-такі ад мастака вось своеасаблівага, цікавага таленту. Калі мы шукалі вашы цытаты, мы знайшлі такую цытату: «Карыкатуру галоўнае прыдумаць, а як прыдумаеш, галоўнае не забыцца». Это правда. Адкуль бярэцца карыкатура ўвогуле? Я скажу адразу, што мне самому на самай справе вельмі пашанцавала, што я трапіў у Вожык, што я працаваў сярод майстроў. І наша прафесія вельмі рэдкая. Сёння ў Беларусі займаецца карыкатурай чалавек 10, не больш. Я б сказаў, што мастакі, якія занесеныя у чырвоную кнігу. Вот ёсць у мяне знаёмыя такія графікі. Рыгор Сітніца, як мне расказваў пра гэта, говорыць, колькі раз я пачынаў маляваць карыкатуру. У пачатку нават трохі атрымліваецца. І чым больш я малюю, у мяне паатрымліваецца сур'ёзны малюнак. А карыкатура, это ці яно ёсць, ці няма, это дадзена, відаць, у першую чаргу я паставіў вялікае жаданне займацца карыкатурай. Калі захочаш, ну, як у всякай прафесіі, як пачаў, рабі да канца, не сыходзь з гэтага шляху. Вось вашы жывапісныя працы гавораць пра тое, што вы не толькі карыкатурамі займаецеся. Як вучыўся ў мастацкім учылішчы, я бачыўся мастаком, жывапісцам. Ну, як і ўсе, мы такія не аматары былі, а мы бачылі, мы хужэй ці вышэй за касманаўтаў былі. Мы бачылі ўсе вялікія мастака, мы так працавалі. І мой выкладчык, калі даведаўся, што я займаюся карыкатурай, і он со мной гаварыць не захацеў. Говорит, ты ж у мяне лепшы быў у жывапісу, што ж ты пашоў у эту карыкатуру? Ну, я памятаю, як Болтач, галоўны рэдактар Вожыка, вось на лятучках выбіраў лепшыя карыкатуры і гаварыў, што самая галоўная ідэя, якая будзе вокладка для Вожыка. Гэта для мастака, для тых мастакоў, которые працавалі пры мне, Александр Каршакевич і Евген Царкоў, гэта было вось такое спаборніцтва. Хто з мастакоў заслужыць быць на вокладцы часопіса? Ну, я пры сваёй пасадзе заўсёды магу паставіць на вокладку свой малюнак. У мяне няма, ніколі не было зайздрасці. Наадварот, я заўсёды глядзеў, калі хто робіць добры малюнак, заўсёды радаваўся. Таму што, калі добры малюнак, гэта папулярнасць выдання, тыраж. І ніколі не зайздрошчу тым, хто лепей за мяне робіць. Заўсёды радуюся. Відаць,
Потому что мало мастакоў, трэба іх выхоўваць, трэба цягнуць. Усе думаюць, наверное, позаймалі там пасады і сядзяць, нікого не пусцяць. Карыстаючыся выпадкам, скажу, прыходзьце ў карыкатуру, малюйце. Зялёная вуліца ўсім будзе, хто гэтым займаецца. Это не лёгкая праца, но это вельмі цікавая. Цікавей за карыкатуру, відаць, няма. І таму нездарма гаворыш, як там свет захаваўся, таму што смяяўся. Не я это придумаў, но это на самай справе. Карыкатура – гэта высмейванне, часта гэта сатырычны ў большасці жанр, а вось сяброўскі шарж – гэта жанр такі вот гумарыстычны і сапраўды сяброўскі. Вот я гляджу Рыгора Івановича Барадуліна, я вот пазнаю, но такое падабенства, і тут же нешта схоплена з гумарам, каб не просто так вот і Кікабідзе, скажем, вось адразу можна пазнаць, хто гэта, але ў той жа час тут прысутнічае погляд мастака на гэтага чалавека. Шарж – это трэба добра ведаць чалавека, ці пасядзець каля яго, павывучаць рысы твара, як он усміхаецца, як он гаворыць, можа, дзе скрыўіў трохі твар. Глядзіш на чалавека, вывучаеш, а тады можна намаляваць за 5 хвілін шарж, а можна 1,3 маляваць. Я вам скажу, вот на мужчын, вот мы тут мужчыны сядзім, лягчэй заўсёды рысаваць шаржы. Чаму? Таму што мужчыну нарысуй хоць як, хоць непрыгожы, а вы падобны. На жанчыну шарж як робіцца, яна можа быць непадобная, но прыгожая. Непрыгожая не прыме і ўсё. Вот это адрозненне. Ну а шаржы у мяне, калі я просто збіраю, мне это цікава. Шаржы на знаёмых, на цікавых людзей, на вядомых людзей. Я ўжо расказваў гісторыю о шаржы. Ён недавно, недзе паўгода быў у «Камсамольскай праўдзе». Это з кніжкі асобы высокай пробы. Рыгор Іванович Барадулін пісаў эпіграмы, а мы з Міколам Гіргелем, мастаком, малявалі шаржы. Я, по-моему, намаляваў гэты шарж, но уже апошні, на аўтара этой кніжкі, эпіграм. Ну і говорю, Рыгор Іванович, намаляваў шарж. Ну, прыязджай, говорить, паглядзім. Прыязджаю, сядзіць Быкаў, Васіль Быкаў, і сядзіць Рыгор Іванович. Говорит, покажи, что ты там намаляваў. Я показываю, Быкаў, бярэ ты шарж. Что ты яму такія вот роўныя тут намаляваў шчокі? Ты яму круглі возьми, ён наеў іх за камуністычныя часы. Василий Владимирович мастак сам? Ён мастак, ён заканчиваў вучилище. Я вам скажу, вот я взял, округлил это, и он стал один в один подобный. Вот такі вот быў Барадулін у той час, як мы рабілі эту кніжку. Я ведаю, что вы были одним з першых ілюстратараў славутай Лысай гары. Было так. Это особная гісторыя, Лысая гора. И наш, памятаете, Наум Яковлевич ходил у рукописах, на паперы, на такой тоненькой ходили. Усе ведали эту Лысую гору. Я процитую. Не кажыце, гной няроўны, найлепшы той, хто робіш сам, бо ён жа свой, уласны, кроўны, як твор, які ты написал так. Я так сам много ведаю на память с Лысой горы. Я вам расскажу, як яна рабілася. Редакция «Вожик». Приходит Болтач Валентин Владимирович, редактор, письменник, приходит так, будем выпускать Лысую гору. А гэта ж ананімная была, так сказать, гэта ж, скажем так, сам выдат? Выпускаем тихо, каб ніхто нідзе не ведаў. Робім хутка, 3 чалавекі. Я, галоўны редактор, і мастак Каршакевич Саша. Мы рабілі самі макет. Мы разбілі з Сашем пополам. Одну палову кніжкі я рабіў, першую палову, другую рабіў з Сашем. І іду на работу, гляджу, нясуць гэтай зялёныя навукоўцы каля Акадэміі навук, нясуць зялёненькія кніжкі, такімі па 10, можа, нясуць, думаю, выйшла. Это мне вельмі пашанцавала гэты твор. І калі прыходзілі пісьменнікі, а я ж іх ведаў усіх, яны яшчэ жывыя былі, і адразу усплывала, а што пра гэтага пісьменніка напісана ў Лысай гары. А вы ведалі, хто аўтар? Я не ведаў, прыходзіў Ніл Гілеіч, так з усмешкай пазіраў трохі, тады ж Вядзьмак Лысагорскі было падпісана. Так усміхнецца, але напрыканцы жыцця Ніл Сымонович падпісаў мне ўсе свае кніжкі, і ўжо як стала вядома, што ён напісаў,
Лысую гару. Ну, это легко было здогадаться, тому что треба было прочитать его «Родные дети». И вот, як читаешь «Лысую гару», а далей «Родные дети», так як одразу видать, что это один человек робил. Потому что у меня не было сомнений, что написал Ніл Гілеевич після «Родных детей», як я прочитал книжку. Вы з Вожыка сышлі на свой самастойны шлях, і вось такі холдинг у вас буйны. І я ведаю, што, напрыклад, газета «Друг пенсіянера», яна такі тыраж мае вялікі. Як вот вы спалучаеце творчую работу і генеральнага дырэктара пасаду? Скажу адразу, творчасць на першым месцы стаіць. Працуюць службы, ёсць намеснік, не адзін, а 3 намеснікі, ёсць таленавітыя людзі, журналісты, ёсць нештатныя аўтары, якія працуюць. Перад тым, як з вами сустрэцца, я размаўляў з галоўным рэдактарам часопіса «Вожык» Юліяй Зарецкай. Дарэчы, «Вожыку» спаўняецца 80 гадоў, і яна сказала, што вы сувязь з «Вожыкам» падтрымліваеце. Я падтрымліваю з задавальненнем, я заўсёды сачу за кожным нумарам «Вожыка». Ну, там же моя маладосць, там же лепшыя мае гады, там вучоба. Там такие майстры прошли, что карикатуристы, можно назвать, нават теперь карыстаючыся выпадком, Анатоль Волков, Аскольд Чуркин, Евген Бусел, Миколай Гурло, Тиханович. Это зоркие карикатуры были. Заняток карикатурой потребуя и смелости. А я знаю, что вы прошли такую школу, скакали с парашютом, так? Я скакал с парашютом. Я еще расскажу один выпадок, як я учился во Франции. Я учу культуру и мову Франции. И у меня идея, как с вами сидим, с профессором Александром эту школу размаўляем. И он пытается, а что такое Беларусь? Я ему рассказываю, что такое Беларусь, а чем отрознивается Беларусь от Франции. Я рассказываю, что у нас улицы широкие, что Минск это Детхуепс, Литыман, а Лёх де Гер. Ну, рассказываю, что у час войны Минск был разбураны. И он говорит, а чем вы занимаетесь? Я говорю, я карикатурист. И на этом наша размова закончилась. Чему? Тому, что я як приехал, как раз расстреляли Шарля Абдо, стреляли... Небеспечная профессия. И он говорит, c'est dangereux, это опасно. Я говорю, ну, уи, месье. И на этом наша размова закончилась. Приступим до нашей опытанки. Процягните фразу, раз вы французам рассказывали, процягните фразу «Беларусь гэта». Беларусь – это Европа. Для меня я уже проездил всюду и лечу, что белорусский народ – это Европа. Чему? Тому, что яны вытрыманыя, памяркоўныя. Анатолий Иванович, назовите вось 3 месцы таких цікавых. Вы поездили по свете, а вот у Беларуси 3 месца, где варто побывать кожному белорусу. Буцлаў побывать. Ну, нарач это усе гавораць. Родная вёска, вёска Новасады Дзяржынскага района, до крыніцы туды трэба ехаць. Там усе людзі прыязджаюць за крынічнай вадой. Яшчэ Скірмантава вёска, напрыклад, там, дзе самая высокая кропка ў Беларусі, Дзяржынская гара. Ну, а вось калі б у вас была такая магчымасць, з кім бы з выбітных асоб гістарычных вы б хацелі сустрэцца, пагаварыць і намаляваць шарж? Шарж, я думаю, усіх перамалюю, калі Бог дае жыцця. Ой, у нас столько знакомых, много людей. Но я вспоминаю, конечно, лепшие часы свои Максима Танка, вельми душевного человека вспоминаю. У меня выпадок был, я только в Вожик пришел працаваць, и заходит Максим Танк в редакцию. Мне было, 24, может, годы. Заходит, он повітаўся, зайшоў, а пасля праз 3 тыдні ў Саюзе пісьменнікаў у нас нейкая нарада вожыкаўская. И я сяджу трохи у баку, приходит Максим Танк и говорит, ну як там справа вас у Вожыку? Мяне гэта наогул так уразіла, як ён мог мне запомніць. Што вы зараз читаете и кого з сучасных беларускіх аўтараў вы параілі пачытаць нам? Так, я теперь скажу, но вам это ничего не скажет. Я читаю Олесю Усеню, теперь историчный роман. Скажи мне, Олеся Усеня. Так, тады я недавно графа Монте-Кристо в оригинале прочитал. Я ж не просто читаю, я читаю так, как... Ну, еще ни одного слова не засталось, не прочитал, а там 1200 сторонок, но я добил до конца. Ну,
Я, Анатолий Иванович, спадзяюся, что ваш недавний юбилей вам, так сказать, принесе радость и адчуванне того, что вы нешта зрабілі в жыцці важное и потребное. Я нагадаю нашим сённяшнім телегледачам, что моим суразмоўцам был вядомы мастак-карыкатурыст Анатоль Гармаза. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.